Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Дзяўчынкі, якія вы сёння яскравыя, нават вочы слепіць. Так, Лесик, хутка святы. Вось, падтрымліваю навагодні настрой. Так, яскравыя і такімі будем. Калі слепіць, можаш надеть сонечныя акуляры. Што ты, Кася? Я ж не супраць. Наадварот, хацеў пахваліць, якія вы прыгожыя і модныя. Вось з гэтага і трэба было пачынаць. Я вельмі люблю зіму за цёплае адзенне. А яшчэ яно вельмі мяккае і утульнае. Гэтак закруціш вакол сябе І можна сядзець з кубачкам гарачага шакаладу і глядзець навагоднія фільмы. Дарэчы, а ці ведалі вы, што традыцыя насіць яркія світары напярэдадні навагодніх святаў з'явілася не вельмі даўно? Не дзіва. Мне здаецца, самі світары ў старажытнасці не насілі. Маеш рацыю. Каляровыя навагоднія світары з'явіліся ў магазинах у 1950 годзе. У нашай краіне? Не, у Амерыцы. І што гэта былі за світары? На іх былі алені і сняжынкі. Іх можна купіць і сёння. Тады іх паўсюль пачалі рэкламаваць як універсальны падарунак на Раство. А што? Калі світар прыгожы, чаму бы і не? Вось так і разважалі. О, і правільна! Дзякуй за ідэю. Якраз думала, што каму падарыць. Я бачыла ў кіно, што часам цэлыя сем'і апранаюць аднолькавыя світары. Не, мне здаецца лепш, каб у кожнага быў свой колер. Згодны. Не ўсім аднолькавыя падабаюцца. І выглядае вопратка на ўсіх па-рознаму. Але ў гэтай ідэі ёсць яшчэ адзін мінус. Праўда? І які ж? Такую вопратку можна насіць толькі раз на год. Не, ну хто яго ведае? Можа, у некаторых, як у Касі, увесь год святочны настрой. А, ну тады можа быць. Ладно, аднак цёплыя падарункі – гэта ўсё адно цуд. Кася, ты можаш падарыць сваім сябрам цёплыя шалікі, як у цябе. Сапраўды, і не трэба думаць пра памер. Усім падыходзяць. І колер можна выбраць, які заўгодна. Ой, і праўда. Ідэальны падарунак. Тады так і зраблю. А пакуль хутайся ў свой. І будзем глядзець мультфільм. Ну, як вам мульцік? Супер! І мне спадабаўся. Сябры, а ці ведаеце вы, што сёння цікавы дзень у гісторыі? Не ведаем, а што сёння адбылося? Менавіта 20 снежня з'явілася тое, без чаго нам было б жыць складаней. Цікава! І што ж гэта? Можа, прыдумалі футравыя шапкі? Без іх было б вельмі холадна. Вось і я думаю, што яшчэ можна прыдумаць узімку? Ды не, увогуле не. А што тады? У 1879 годзе інжынер Томас Эдысон вынайшаў электрычную лямпачку. Ого, гэтак даўно? З іншага боку, людзі без яе спраўляліся значна даўжэй. І праўда, гэта патратная вынаходка. Без яе б мы зараз сядзелі ў цемры. Пры свечках было б таксама добра. Аднак не гарэлі б навагоднія гірлянды. А, і праўда, вось гэта было б сапраўды крыўдна. Цікава, а калі прыдумалі гірлянды? Не паверыце, усяго праз 3 гады пасля з'яўлення электрычнай лямпачкі. Лічу, усё правільна зрабілі. Так, бачыце, чалавек хутка здагадаўся, што святло стварае прыгажосць. І не проста чалавек, а чалавек канкрэтны. Памочнік Эдысона, Эдвард Джонсон. Гэта ён упершыню упрыгожыў сваю ёлачку гірляндой? Менавіта так. Пэўна, ідэя адразу ўсім спадабалася. Не адразу. Папулярнымі гірлянды сталі толькі ў 20 стагоддзі. Цікава, чаму так? Не ведаю, але гэта ўсё адно было добрай ідэяй. Так, думаю, людзі разумелі, што гэта больш бяспечна, чым вешаць на ёлку свечкі. Правільна. Лесік, а ў цябе ёсць яшчэ мульцікі? Вядома ж, зараз паглядзім. Ну, як вам? Цікава.
Так, нават блінцоў захацелася. Будзем пячы, але пазней. Масленіцу святкуюць у канцы зімы. Эх, шкада. Аднак сёння ёсць іншая святочная нагода. Якая? Старажытнае свята, якое адзначалі некалі ў многіх краінах. І ў славян было. Завецца Ёль. Ёль? Як ёлка? Елачка? Амаль што. У гэта свята дом традыцыйна ўпрыгожвалі яловымі лапкамі, стваралі прыгожыя вянкі. Ой, як цудоўна. Трэба будзе таксама дом упрыгожыць. А ў цябе ўжо гірлянда ёсць. Нічога, будзе і тая, і тая. Ах, яшчэ прыгажэй. А ці не паходзіць само слова елка ад ёль? Не, ёсць дзве тэорыі. Згодна першай, елка – гэта ад старажытнаславянскага «эдэль», што значыць смала. А по другой? Ад «эль» перакладаецца як вялікі, галоўны. О, гэты варыянт мне больш падабаецца. Аднак ёльскае дрэва сапраўды існуе у традыцыях скандынаваў. Калі не елка, якое гэта дрэва? Не паверыце, ясень. З яго стваралі святочнае ёльскае палена. Гэта яшчэ што? Палена з ясеня прыносілі ў дом, змяшчалі ў коміне і падпальвалі. Падпальвалі? Ага, і гарэла яно ўсю ноч. А ноч гэта самая доўгая за год. А ці не ўсе ночы аднолькавыя? Вядома ж не. Гэта ноч, калі адбываецца зімні сонцазварот. Пасля яго дзень пачынае даўжэць. Самая доўгая ноч. Значыць, можна вельмі добра выспацца. Я не думаю, што яна настолькі даўжэй. А табе ўсё спаць і спаць. Акурат зараз спаць не хачу. А што хочаш? Хачу глядзець мультфільм. Ну добра, глядзім. І гэты мульцік цікавы. Яно так. А давайте гуляць. А ў мяне ёсць пытанні з пераднавагоднім настроем. Ура, чакаем. Пытанне першае. Гэты навагодні сімвал прыйшоў са старажытнай Індыі. Ого! Яго выкарыстоўвалі ў рэлігійных рытуалах. А зараз не для гэтага? Зараз іх запальваюць, бо яны проста прыгожыя. Напэўна, гэта не гірлянды. Хаця я і магу прыдумаць для яе уласны рытуал. Падказка. У іх ёсць нешта агульнае з тыграмі. А, здаецца, здагадалася. Яны ж бенгальскія? Так, Гэта ж бенгальскія агні. правільна. Гэта проста. Зараз будзе складаней. Гэты сімвал Новага года з'явіўся значна пазней, у 19 стагоддзі. Ну, гэта павінна быць гірлянда. Ты не перабівай. З'явіўся у Германіі. Нямецкая гірлянда? Ты не. Некалі іх знутры пакрывалі свінцом, а звонку бліскаўкамі. Зараз іх робяць з тонкага шкла. Я ведаю, гэта шкляныя навагоднія шары. Правільна. Бачыш, мы перамагаем. Дарына ўсё ведае. Ды калі ласка. Зараз апошняе пытанне. Слухаем уважліва. Гэты навагодні сімвал прыйшоў з Брытаніі і быў прэзентаваны як рэклама кандытарскай крамы. Можа, шакаладны снегавічок? Або святочная скрынка з цукеркамі. Не і не. Хаця некаторая сувязь з цукеркамі тут ёсць. І якая? Адзін кандытар пазычыў традыцыю парыжан дарыць яскравыя світкі з пачастункамі. Так, Аднак дадаў у іх, скажем так, сюрпрыз. Цяпер яны адкрываліся з характэрным гукам. і якім? Ну не ведаю, напэўна хлоп-хлоп або пф. Хлоп-хлоп. А, ведаю! Хлопушка! Я падказваў як мог. Так, і мы перамаглі. Трэба хутчэй адзначыць. І адзначым мы гэта праглядам мультфільма. Ну як вам спадабалася? Так, цудоўны мульцік. Як і цудоўная наша сённяшняя сустрэча. Мы нават трохі настроіліся на святочны лад. Так,
Аднак, на жаль, прийшов час розвітуватися. Жадаем нашим глядачам цудоўнага дня. Теплого одіння і приємних подій. А ми зустрінемося, як завсёди, зранку у нашим добраранку!